Вітаем вас! У эфіры Беларусь-3 культурныя навіны. На календары 3 студзеня. І далей у праграме мы раскажам, як можна перамяшчацца з адной казкі ў іншую. Паведамім, як рэагуюць жыхары бельгійскага заапарку на светлавыя шоу. Праанансуем найбольш цікавыя праекты Беларусь-3, а напрыканцы высветлім всё пра славутыя мастацкія дынастыі Беларусі. Заўтра ўвечары на сцэне Віцебскага нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Куласа даюць трагедыю Шекспіра «Ромео і Джульетта». Вядомая ва ўсім свеце самая сумная аповесць пра каханне і смерць аб кроўнай варожасці дзвюх сем'яў набывае ў пастаноўцы народнага артыста Расіі Валерыя Беляковіча сапраўдную шекспіраўскую звышактуальнасць. Словамі вялікага драматурга і гульнёй акцёраў рэжысёр чарговы раз нагадвае, калі адбываецца трагедыя, у ёй вінаваты ўсе. Разам з прафесійнымі акцёрамі коласаўскай трупы ў спектаклі занятыя навучэнцы Віцебскага дзяржаўнага каледжа культуры і мастацтваў. Што цікавага адбываецца ўжо гэтым часам у культурным жыцці краіны, даведаемся зараз. Галоўнай навагодняй гісторыяй, напэўна, была, ёсць і будзе казка пра дзяўчынку Мары і яе шчаўкунка, які ажыў у калядную ноч. Гісторыя з мышынымі бойкамі і лялечным балем упрыгожвае зімовыя сцэны тэатраў оперы і балета ва ўсім свеце. Аднак у пастаноўцы Вялікага тэатра Беларусі ёсць значная адметнасць. Усе артысты балета, за выключэннем прынцэсы і прынца, гэта дзеці, навучэнцы розных гадоў дзяржаўнай харэаграфічнай гімназіі каледжа. Здесь заняты дети практически всех возрастов, от младших классов до выпускников. Здесь есть что потанцевать. Дело в том, что мы не танцевали в театре этот спектакль 2 года. И, конечно, все составы пришлось нам заново готовить. Когда мы этот спектакль показываем каждый год, то немного проще, поскольку одни составы ходят, а другие уже готовы. А здесь мы практически заново готовили спектакль. Маленькие дети, их нужно научить еще работать, их нужно научить равняться, их нужно научить вести себя на сцене. Вплоть до того, что, убегая за кулисы, они бежать должны дальше, поскольку зритель их может из зрительного зала увидеть. Поведение на сцене, поведение за кулисами. Взрослые дети, конечно, к этому уже приучены, и в этом плане с ними проще. Но у взрослых другие задачи чисто исполнительские. Некалі прэм'еру ў Марыінцы давалі ў адзін вечар з операй «Іаланта». Лічыцца, што гэтыя два творы складаюць завяшчанне кампазітара. За 125-гадовую гісторыю пастаноўка на лібрэта Марыуса Пеціпа па матывах казкі Гофмана набыла безлічную колькасць рэдакцый і рэжысёрскіх увасабленняў. Нават у нашым вялікім маецца 2 паўнавартасныя спектаклі у пастаноўцы Александры Ціхаміравай і Валянціны Елізар'ева, а таксама дзіцячая версія. Перад спектаклем традыцыйная праграма ля елкі, ну а пасля казка на сцэне. Пакуль заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Мікалай Калядка валявой рукой раздае каманды аркестравай яме, зала раствараецца ў магіі музыкі і танца феі драже і вальса кветак. Зімовы сезон нашага тэатра оперы і балета, кожны ранішні паказ пачынаецца са шчаўкунка, які дае пачынаючым артыстам ужо адчуць сябе зоркамі вялікага. І, дарэчы, усе білеты былі распрададзены яшчэ у лістападзе. Заўтра ў дзень і ўвечары ў маладзёжным тэатры эстрады навагодняя казка на роднай мове для дзяцей і бацькоў. Як літара У уратавала каляды. Гэта новы дзіцячы музычна-тэатральны праект вядомага музыканта Рамана Арлова. Што можа здарыцца са звычайнымі беларускімі дзецьмі ў навагоднюю ноч, калі яны зблытаюць Дзеда Мароза з Зюзяй, Снягурку з Лёляй і не пазнаюць Жыжаля і Мару. Духі беларускага сусвету спыняюць час, і сонца не можа ўзысці, а значыць, Новы год і каляды ніколі не прыйдуць. Але Яська і Янінка могуць выправіць сітуацыю, калі хуценька вывучаць беларускую міфалогію, асабліва калядную. У адной з канцэртных залаў Мінска ў гэтыя дні можна паглядзець калядны мюзікл для ўсёй сям'і «Чароўныя запалкі» па матывах казкі Ганса Хрысціяна Андерсена. Дапамогай гэтых прадметаў можна перамяшчацца з адной казкі ў іншую. У пошуках цяпла маленькая дзяўчынка запальвае адну, каб сагрэцца, і марыць пра тое, што у яе таксама была сапраўдная сям'я, як у шматлікіх дзяцей. Нечакана дзяўчынка трапляе ў казку, а там свае законы і правілы. Аказваецца,
чароўныя запалкі ў небяспецы. Праграма «Камертон» распавядае пра гісторыі творчых шляхоў, поспехаў і дасягненняў дзеячоў культуры. У гэтым выпуску размова пойдзе пра кампазітара, народнага артыста Беларусі, аўтара музыкі да песні «Ты да я да мы з табой» і іншых хітоў Валерыя Іванова. Не пропустите «Камертон» завтра на Беларусь-3. Если б жили все в одиночку, то уже давно на кусочки развалилась бы, наверное, земля. А зараз варта даведацца пра тое, што адбываецца за межамі нашай краіны. Кітайскія ліхтарыкі, гіганцкія лотасы і казачныя істоты, нібы вытканыя святла, упрыгожылі антверпенскі зоапарк у Бельгіі. З надыходам цемры сярод вальераў разгортваецца сапраўднае светлавое шоу. Антверпенскі зоапарк у Бельгіі ператварыўся ў казачны горад, напоўнены святлом. З надыходам цемры тут запальваюцца дзясяткі кітайскіх ліхтарыкаў. Паміж вальерамі размясціліся міфічныя істоты, яны спяшаюцца сустрэць гасцей. У кожным кутку зоапарка разгортваецца яркае дзейства. Дзесьці над гасцямі ўзвышаецца гіганцкі цмок, недзе разгульваюць зебры, дзесьці хаваюцца ад вачэй ганарлівыя паўліны, а вось і велізарны блакітны кіт, які нібы купаецца ў промнях святла. Кожную частку інсталяцыі суправаджае кітайская музыка. Люблю такое. Усё вакол чароўнае, прыгожае, рознакаляровае. Прыемна бачыць гэта ў зоапарку Антверпена, таму што шоу спалучае ў сабе розныя культуры, усходнюю і заходнюю. Яны злучаюцца, і гэта выдатна. Усе фігуры зроблены з дроту і абцягнуты тканінай. Аўтары светлавога шоу – кітайскія майстры. Маленькіх герояў стваралі ў Кітаі, а вялікіх рабілі ўжо ў самой Бельгіі. Светлавое шоу ў антверпенскім зоапарку яны праводзяць ужо 4-й год запар. Летом мінулага года ў Гомелі адбыўся фотапраект «Вячэрні Гомель», прымеркаваны да 875-годдзя першага ўзгадвання горада ў летапісных крыніцах. Некалькі дзесяткаў чалавек падзяліліся відамі Гомеля, зробленымі ў вячэрні час. Гэта людзі розных узростаў і прафесій, аматары і прафесіяналы. Кожны з іх убачыў горад па-свойму. Адборачная камісія вызначыла лепшыя працы праекта. Азнаёміцца з якімі можна зараз на фотавыставе «Вячэрні Гомель». Працуе экспазіцыя да 15 студзеня. 5 студзеня на канале «Беларусь-3» глядзіце адзін з лепшых канцэртаў фестывалю «Залаты шлягер-2017». У праграме сусветныя хіты ў выкананні маладога амерыканскага мультыінструменталіста, спевака і кампазітара Квенціна Мура, які карыстаецца папулярнасцю не толькі на радзіме, але і ў Еўропе. У галерэі «Ракурс» Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі зараз працуе выстава Валерыя Слаўка «Графіка», прысвечаная 70-годдзю мастака. Яго творчасць – адна з яркіх з'яў у сучаснай беларускай графіцы. Почерк пазнаецца адразу. Манахромная чорна-белая графіка, выкананая з ювелірнай дакладнасцю і рэалістычнасцю. Мастак падрабязна напаўняе малюнкам кожны сантыметр ліста, развіваючы дынамічны сюжэт. Слаўк працуе пераважна ў кніжнай графіцы. Яго ілюстрацыі надалі аб'ём і выразнасць многім беларускім і замежным творам. Выстава будзе доўжыцца да 15 лютага. У сталічным тэатры «Лялек» заўтра прэм'ера сезона. Будзе прадэманстравана сентыментальная казка з песнямі і прывідамі пад назвай «Калядная гісторыя». Нелюдзімы і самотны Скрудж ненавідзіць каляды, зрэшты, як і ўсе іншыя святы. Прагны стары перакананы, што і ў гэтыя дні трэба абавязкова атрымліваць выгаду, а не весяліцца. Таму і адхіляе запрашэнне свайго пляменніка правесці свята разам з яго сям'ёй. Аднак каляды – час чакання цудаў і чараўніцтва, здольнае падпаліць нават самае застылае сэрца. 5 студзеня ў Мінску адкрываецца першая выстава цыкла «Славутыя мастацкія дынастыі Беларусі». Мы сустрэліся з куратарам праекта Натальяй Селіцкай і пагаварылі пра сам праект, пра тое, якія дынастыі будуць прадстаўлены ў ім далей, а яшчэ аб тым, як зрабіць новую арт-прастору па-сапраўднаму унікальнай.
Здравствуйте, Наталья. Еще лет 5 назад Минское арт-сообщество сетовало на недостаток выставочных площадок. Однако только в 2017 году открылось новых несколько галерей. В одной из них мы сейчас находимся, и мне кажется очень важным для любого арт-пространства быть узнаваемым, иметь собственный имидж. Безусловно, это очень важная составляющая любой галереи, которая планирует прийти надолго и работать профессионально. То, что у нас в Минске каждый год открываются галереи, это очень хорошая позиция, и каждое выставочное пространство обладает своей аурой, своим направлением, и это дает минчанам, гостям столицы разнообразие выбора. Каждая галерея работает с определенным кругом художников и выстраивает свою стратегию. И это хорошо работает на имидж Минска, поскольку с каждым годом он все больше и больше приближается к имиджу европейской столицы. На мой взгляд, кураторы, художники с радостью откликаются на подобные инициативы, но как привлечь к ним зрителя? Я считаю, что любая галерея должна так создать свое пространство, создать свою атмосферу, чтобы люди не только один раз пришли, посмотрели и больше никогда не возвращались, чтобы им было интересно. То есть здесь работают и маркетинговые механизмы, и, конечно же, подбор тех художников, с которыми работает галерея. То есть первые несколько лет – это время на завоевание себя в арт-пространстве. Тематические выставки, персональное, открытие новых имен – достаточно традиционные пути для арт-площадок. Что неожиданного предлагает «Артель»? Во-первых, старается создать такой круг художников, которые были бы разнообразны по своим творческим направлениям. То есть здесь у нас будут представлены и реалисты, и авангардисты, даже концептуальные проекты. Наша галерея будет давать возможность выставиться и старшим курсам студентов Академии художеств, Университета культуры. Ежегодно мы будем планировать и проводить конкурс среди художников, и победитель конкурса будет иметь возможность бесплатной поездки на пленэр в Австрию. Мы будем также вывозить художников за границу, где они смогут и создавать свои произведения, и там и реализовывать. Галерея будет проводить проекты региональных художников. На днях в «Артели» открывается первая выставка цикла «Знаменитые художественной династии Беларуси». С какой династии начнется цикл и почему именно этим художникам выпала честь его открывать? Мы начинаем проект «Знаменитые династии Беларуси» именно с семьи Ивановых, Григория, Натальи, Дарьи и Галины, потому что нам показалось, что начало года – это время Рождества, чего-то сказочного. И творчество этой семьи как нельзя лучше подходит под такое новогоднее легкое настроение. Мы планируем в мае представить династию Малишевских. Это Альгерд Малишевский, Сергей Малишевский и его супруга. Спасибо, Наталья, и в добрый путь. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Навіны культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на тэлеканале «Беларусь-3». Коляда на белым коні, я є конічок, я 7-місячик, я 7-місячик. На нове літо, раді Боже, жито, заходьте, будь ласка.